называют его и копыл, и тясло по-разному. Як уладкаваныя соты, што такое бортнае знамя і як займаліся пчалярствам у старажытнасці. Усё гэта і шмат іншага можна даведацца на першай у Беларусі выставе, прысвечанай традыцыйнаму бортніцтву. Адкрыла яе братэрства босых бортнікаў у філіяле Веткаўскага музею стараабрадніцтва і беларускіх традыцыяў у Гомлі. Ахоплівае выстава пераважна рэгіён усходняга Палесся. Некаторыя зноў жа калоды, якія тут сабраны, яны таксама з Гомельскага района ці Калінкаўскага района. Прылады працы таксама Добружскі, Гомельскі раён. Прылады працы збіраліся ад розных людзей. Частка тут маіх прылад, якія я замаўляў у каваля, якія таксама займаюцца традыцыйнымі такімі падыходамі. Вось. Частка інструмента таксама сабрана ў экспедыцыях. Іван Восіпаў зацікавіўся бортніцтвам як відам ляснога промыслу яшчэ ў юнацтве і спачатку пачаў яго даследаваць, а пазней і практыкаваць развядзенне і ўтрыманне лясных пчолаў у штучных дуплах, борцях. Збіраючы па драбніцах звесткі ды артэфакты, ён мае ўжо вялікую калекцыю, якой з ахвотай дзеліцца з іншымі. Адмыслоўцы маюць на мэце папулярызаваць гэты нялёгкі від промыслу. Дзеля гэтага ў братэрства босых бортнікаў ёсць уласны сайт і акаунты ў садсетках. Выстава, прысвечаная бортніцтву, будзе дасяжная да агляду ў філіяле Веткаўскага музею стараабрадніцтва і беларускіх традыцыяў да 30 лістапада.